Вось такі мабільны пункт абагрэва арганізавалі валанцёры Чырвонага Крыжа. Спецыяльны аўтамабіль тэхнічнай дапамогі з усім неабходным інструментам, цёплым адзеннем і цеплавымі гарматамі курсіруе ўздоўж аўтамагістраляў. Сёння валанцёры завіталі ў Брэсцкі і Жабінкоўскі раёны. Заўтра збіраюцца ў Маларыцкі. Гарачай гарбатай і кашай за гэты дзень пачаставалі каля 150 водителей. Желательно, если когда сильный мороз, не мешал бы такие пункты обогрева. В жизни всякие бывает на дороге, может машина сломаться. Прыкладна такая ж сітуацыя і ў адным з самых аддаленых ад абласнога цэнтра раёнаў на Лунінеччыне. Мінус 13 днём і мінус 22 ноччу. З замаражэннямі ў бальніцы вобласці пакуль ніхто не звяртаўся. Ёсць толькі галалёдныя траўмы, іх каля 30 за мінулыя суткі. Поскользнулся у нас за магазином, там гаражи и низинка, там обычно скользко. И вот там меня сосед поднял. Когда ты лежишь, я думаю, ты пьяный. Нет. Таму ўрачы заклікаюць быць пільнымі. В целом, по сравнению с прошлым годом, в зимний период поступает меньше пациентов с этими травмами, с переохлаждениями. В основном переохлаждения поступают в состоянии алкогольного опьянения. За маразоў існуе яшчэ адна небяспека – павелічэнне колькасці пажараў. Областное управление МЧС рекомендует тем жителям области, в домах которых печное отопление, избегать перекала печей. Лучше в этот период топить печи часто и с небольшими интервалами. Также обратить внимание стоит и на то, что отогревать замерзшие трубы запрещено открытым огнем. Лучше это делать горячим песком либо водой. Берасцейцаў мароз не палохае. Здесь да, здесь в Бресте я не ощущаю холода. Зима должна показать еще себя. Греемся, бегаем, движемся. У нас давно таких морозов не было. Приятно, что погода порадовала, ну хоть под конец лютага. Сіноптыкі папярэджваюць, слупок тэрмометра працягне апускацца яшчэ ніжэй. Днём на працягу ўсяго тыдня чакаецца ад мінус 9 да мінус 14. Погода будет определяться очень холодным антициклоном и поступлением арктических воздушных масс на нашу территорию. Местами пройдут кратковременные осадки в виде снега, и температура воздуха ночью до субботы ожидается минус 12, минус 18. Во вторник при прояснениях местами до минус 23. Пацяпленне толькі на выхадныя, а пакуль спецыялісты нагадваюць, не варта выходзіць на мароз без цёплых рукавіц, галаўнога ўбору і шалю, уважліва глядзець пад ногі. І тады ніякія маразы не будуць страшнымі. Яўгенія Мароз, Марыя Кобіц, Раман Філюціч, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».